Шановныя сябры, адным з самых цікавых мерапрыемстваў тыдня роднай мовы, які пачынаецца 16 лютага, будзе перадача вось гэтай цікавай кнігі 90 камплектаў лексічнага атласа беларускіх народных гаворак у бібліятэкі і ВНУ. Гэты твор плён працы вялікага творчага калектыва навуковых супрацоўнікаў цэнтра. Гэта вельмі цікавая кніга, якая дазваляе нам прасачыць, як развіваліся беларускія народныя гаворкі. Мы вельмі спадзяемся, што беларускія студэнты, школьнікі, навукоўцы, аспіранты, проста жыхары нашай краіны, маючы веды ў галіне навукі, тэхнікі, паўдзельнічаюць у ажыўленні зместа гэтага цікавага твора. Вам добра вядома, што Беларусь – гэта лёгкія Еўропы. Так вось, гэтыя лёгкія ствараюцца за кошт асаблівасцей нашага ландшафту. Геаграфічна гэта наяўнасці вялікай колькасці балот. Напрыклад, топкае балота, гэта значыць багністае, дрыгвяністае, называецца як багна. Слово багна агульнавядомае. Агульнавядомае гэта значыць, я пагляджу на гэты кружочак, мы бачым яго амаль на ўсёй тэрыторыі Беларусі. Акрамя слова багна, широко ўжываным з'яўляецца слово трасіна, але слово багна, яно мае не проста адзін варыянт формы, але можа ўжывацца як і багно, можа мець корань багніска, багнішча, багон, багавінне і, канешне, слово дрыгва. Зусім не выпадкова, што гэтае слово як дрыгва, так і багна з'яўляецца нарматыўнымі ў беларускай літаратурнай мове. Самае цікавае, што вось гэта такая разнастайнасць, шырыня, шырокая колькасць гэтых назваў захавалася ў беларускіх народных гаворках і да сёння. От сёння назва топкага балота у беларусаў налічвае звыш 40 лексічных адзінак. Гэта насамрэч вельмі многа і сведчыць, наколькі беларусцы бачылі ўсе адметнасці свету. А гэта сведчыць, яны былі проста з прыроды, яны разумелі адметнасці нашай прыроды. Гэта ж назва не проста, яна так, яна адлюстроўвае тое, як складваўся наш рэльеф, з кім, калі кантактавалі нашыя продкі. Што засталося у спадчыну з самага прадаўня гісторыі, а што з'явілася сёння. Вельмі важна, што знакавасць для нацыянальнай навукі гэтай працы адзначана дзяржаўнай прэміяй Рэспублікі Беларусь. Менавіта ў 1928 годзе з'явіўся першы атлас беларускі, гэта спроба лінгвістычнай геаграфіі Беларусі. Яе аўтарам быў Пятро Апанасавіч Бузук, які, дарэчы, прыехаў працаваць у Беларусь з Адэсы. Такім чынам, дзякуючы папярэднім набыткам, магла з'явіцца вось гэта комплексная праца, прысвечана толькі аднаму ўзроўню нашай мовы – апісанню лексічнай сістэмы. Мы вельмі спадзяемся, што гэтая цікавая кніга стане пачаткам цікавасці многіх жыхароў нашай краіны да тых народных гаворак, якімі размаўлялі нашы продкі. Дарым гэтую кнігу ў добры шлях.